Хочешь такую файную маечку? Заходь у описание ролика. Там обо всем доведаешься. Цяжка ствараць контент, знаходзячыся за мяжой, але я вельмі спадзяюся, што хутка я ўжо буду ездзіць на ровэры па сваёй роднай зямельцы, а не па ўспанялай польскай. Сітуацыя спее. Сітуацыя спее, для гэтага не трэба быць аналітыкам, каб гэта бачыць. Дарэчы, мой сябра мае столькі год, колькі і я, кажа: Сярога, слухай, ну калі ўжо ўсё пачнецца, ну ўсё ж уже у Беларусі ўсё гатова, людзі гатовыя узяцца за зброю, я ў тым ліку маю ствол, але трэба, каб так зрабіць, каб гэта было такой агульным, каб усе ўсталі і ўжо дадавілі клятага прусака, таракана да самага конца. Ну, то, што ў яго есть ствол, это, канешне, добра, але я думаю, што калі сітуэйшн дойдзе до такога, яна абавязкова дойдзе, то зброя знойдзецца. Гэта 100%, даже 200%. У дэмакратычных СМІ пайшлі такія наратывы, што там полк на мяжы развалу. Кампетэнтна скажу вам, што ніякага развалу не адбудзецца. Наадварот, адбываюцца пазітыўныя працэсы, узаемазвязаныя з тымі рэчамі, якія будуць адбывацца ў Беларусі. Добра, калі гэтыя рэчы, якія мае пад увагай спадар Яўген, будуць здзейсняцца ў звёнку з палком Каліноўскага, а я думаю, што абавязкова ў звёнку з палком Каліноўскага. Оккупанты, готуйтесь! КДБшники и мусора, готуйтесь! Вы наступные твари! Кожная падла, якая катуе наши семьи, наших родных, открыто! Мы хутка прыйдзем до вас! Москаль, сустракай! Імпэты, жаданні багата ў каго ёсць і ў Беларусі, таму патрэбна толькі зброя і веданне супрацьлеглага боку тых, хто будзе бараніць гэты злачынны нелегітымны рэжым, што яны могуць проста не павярнуцца дамоў, як не павярнуліся шмат хто з нашых калег і сяброў. То, што вы здымаеце ролікі, каб узняць свой баявы дух, гэта добра. Памятаеце словы ката, знакамітага ката Беларусі Александра Суворова? «Тяжело в учении, легко в бою». Однако гэтае веданне не дапамагло вагнерцаў, которых распердолили туареги в Мали. Элитный подроздел, супер-мега-войске. І з вами будзе тое самае, калі вы станеце на пуці праведнага народнага гнева. Лепш гэтага не рабіце. Мы разлічваем на беларусаў, в тым ліку на беларусаў, якія служаць зараз в сілавых структурах. Мы ведаем, што, я думаю, большасць з іх, яны абсалютна нармальныя людзі, потому што гэта ўсё ж такі срэз нашага соцыума. Як бы там ні была там искривлена іх псіхалогія. Да, ёсць пэўныя спецпадраздзялення, дзе іх там уже прокачалі. Народ яны бароняць. Ведаем мы, каго вы бароніце. Я больш таго скажу, зараз служаць прызыўнікі, якія ўдзельнічалі в падзеях 2020 года. Яны зараз служаць як ва зброеных сілах, так і ва внутренніх войсках. Гэтыя хлопцы выходзілі на вуліцы нашых гарадоў і вёсак у 2020 годзе. Вы разумееце? І таму я думаю, што мы зможам паразумецца і дамовіцца з пераважнай большасцю беларускіх сілавікоў. Бо ні ім, ні нам не трэба грамадзянская вайна. Я думаю, што абавязкова знойдзецца паразуменне. Хаця, шчыра кажучы, магчыма, Лукашэнку ўжо і не прыйдзецца бараніць, бо выглядае ён пасля сустрэчы апошняй з Путлерам вельмі прыкра і ввогуле падобны на клубень дзескасельскага гатунку бульбы. Пуцін моцна расстроіў Лукашэнку на іх апошняй сустрэчы, так моцна, што бедны Лукашенко апраўдваецца перад сваёй гайнёй. Вы помните, в том числе, о моей договоренности с президентом Путиным в ходе его посещения последнего Минска. Беларусь должна быть независимой, самодостаточной страной. Это его слова. Путін абяцаў
Здаў Беларусь на валами, здаў, з патрахамі, як кажуць. А прыкарытныя беларускія палітычныя дзеячы прыўкрасна разумеюць, што калі Беларусь будзе пуцінскай, то яны тут будуць меней ніж зеро. Пуцін прывязе сюды сваіх палітычных дзеячоў. І калі беларускі народ гэтаму не воспрепятствует, ну тады будзе канец беларускай дзяржаўнасці, конец белорусского народу. Я уже не знаю, какие нужны фундаменты с моей стороны для того, чтобы выстраивать добротный дом наших отношений. Стопудово сдал, стопудово. Скоро рассвет, выхода нет. Чым больш беларусаў прыяднаецца да нас, тым хутчэй мы прыйдзем з перамогай на радзіму. Гэты год паказаў, на што мы здольныя як беларусы, як нацыя. Перамога будзе за намі, і яна будзе хуткай. Прыемна глядзець на Венесуэлу, дзе частка вайскоўцаў перайшла на бок народу. Менавіта гэтага і не хапіла беларусам у 2020 годзе. Праўда, трэба звярнуць увагу, што венесуэльскія пратэстуючыя не вешаюцца на амапаўцаў з кветкамі ды ў белых убраннях. Я не кажу, што гэта было дрэнна, не-не-не. Мы паказалі ўсяму свету, што мы цывілізаваная нацыя. То, што беларускі народ гэта не Лукашенко. Я толькі хацеў падкрэсліць, што з лукашэнкаўскай зграяй трэба размаўляць толькі мовай сілы. Больш яны нічога не ўспрымаюць, таму што яны зверы, яны неадэкватныя людзі, яны не людзі. Ну і напрыканцы праграмы я хачу павіншаваць свайго падзельніка, вядомага на Беларусі крымінальшчыка Александра Кабанова і пажадаць яму багата здароўя, бо яно яму яшчэ вельмі спатрэбіцца, каб вызваляць Беларусь ад лукашысцкай нечысці. Картапляная галава памятае аб подзвігах Александра Кабанова і упрыгожыла горад Бярозу паведамленнямі, што шукае Александра, каб павіншаваць яго з днюхай. Ну і, вядома, падарыць падарунак, прэзенцік, колькі-то там год зняволення. 15 уже, може 20, а мо і 25. Ён тут напрацаваў у гэтай Польшы. Александр бардза удзячны картапляной галаве і збіраецца ўжо павяртацца на Беларусь. Я, канешне, думаю павярнуцца разам з ім. Да пабачэння. Хутка убачымся. Ён быў натхнёны і малады, іх незалічона было. Ён на плошчы веў гарады з песняй, што блізка святло. І запальвалі свечкі яму, плыў панад плошчаю дым. Ён спяваў «Зруйнуем турму», яны спявалі за ім. Разбуры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. Амур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары.